Дарагія сябры, прывітанне. Ну, в сілу аб'ектыўных прычын я дазволю сабе голасам перадаць Мікалаева словы, якія звернуты да ўсіх да вас. Учора я мела з ім кароткатэрміновае спатканне. Яно цягнулася 2 гадзіны. Гэта традыцыйнае спатканне ў СІЗА, то бок за двайным шклом, за кратамі і як бы яшчэ, як гэта называецца, такая ну, пляцоўка, не пляцоўка, прабел, прагал паміж гэтымі двумя абмежавальнікамі, дзе перыядычна можа з'яўляцца ахоўнік ці там наглядчык, не ведаю. Размаўлялі мы безумоўна па тэлефоне. І Мікалаевы словы былі звернутыя да ўсіх да вас. Ён, па-першае, выказваў, ну, глыбокую ўдзячнасць тым, хто яго падтрымлівае, тым, хто падтрымлівае ўсіх палітычных зняволеных. Ён зараз вельмі мала атрымлівае лістоў, вельмі мала, але адказвае на абсалютна ўсе, якія да яго дайшлі. Вось, і ён ведае, што іх, канешне, больш, і выказвае сваю глыбокую ўдзячнасць тым, хто піша яму, хто дасылае грашовыя пераводы альбо бандэролькі, хто падтрымлівае мяне і сем'і ўсіх іншых палітычных зняволеных. Мікалай лічыць, што гэта сітуацыя ўжо ненадоўга, што падзеі мінулага і гэтага года ну, непазбежна прывядуць да пераменаў у нашай краіне. Мікалай лічыць, што зараз што трэба пратрымацца. Зараз рэжым раскручвае адзіны які застаўся ў яго рэсурс. Гэта Мікалай раней пісаў пра сукупнасць рэсурсаў, як там паказнік, скажам так, мажлівай перамогі таго ці іншага бока. І зараз ён кажа, што рэжым раскручвае адзіны астатнія яго рэсурсы, гэта сілавы. У іх нічога больш не застаецца, як ісці па шляху ўзмацнення рэпрэсій. Ну, то толькі карацей кажучы, яны звыкла робіць тое, што умеюць і прывыклі рабіць. А гэта непазбежна. Без нашага з вамі ўдзелу прывядзе да канфлікту, да пагаршэння адносінаў з усімі без выключэння суседзямі, у тым ліку і тымі, якіх яны лічаць сваімі, так бы мовіць, сябрамі альбо хаўруснікамі. Ну, а пагаршэнне стасункаў непазбежна прывядзе да пагаршэння сітуацыі у краіне з залежнай эканомікай. Таму ён просіць пратрымацца. І яшчэ ён прывёў такі прыклад, я ўжо ну, некалькі разоў это каментавала журналістам, ён прывёў такі прыклад, што ў беларускіх толькі два спосабы, каб пазбавіцца прусакоў у хаце. Першы спосаб гэта спаліць хату, а другі спосаб гэта вымаразіць прусакоў. І ён бясконца ўдзячны беларусам, што яны не дапусцілі спальванне нашай беларускай хаты, што ў гэтым сэнсе ўсё было зроблена вельмі правільна, што беларусы не дапусцілі эскалацыі крывавых падзей. Мы не абмяркоўвалі з ім, канешне, нюансы сітуацыі, само сабой. Мы не абмяркоўвалі з ім памылкі, там яны безумоўна былі. Але глабальна, у глабальным сэнсе, беларусы не дапусцілі крывавага сцэнару падзей. Менавіта таго, які мог бы прывесці да страты незалежнасці у тых умовах. І таму і не дазволілі, скажам, многім сілавікам замарацца ў крыві, і што беларусы і адпаведна, ну не дазволілі ім зацята супраціўляцца, бо вы ведаеце, што злачынцы мусяць бараніць сваё жыццё таксама адзіным вядомым спосабам. Таму Мікалай кажа, што застаецца толькі тактыка вымаражвання, і яна пакутлівая, яна можа быць дастаткова доўгай, яна можа прывесці да расчаравання, да зняверавання пэўнай часткі людзей, але ён прасіў не зняверавацца. Ён прасіў проста перачакаць, і самае галоўнае, што застаецца ў чалавека, захаваць годнасць. І яшчэ ён прасіў беларусаў не пакідаць Беларусі, у глабальным сэнсе не пакідаць Беларусі, і ў абсалютна прамым сэнсе не з'язджаць пры мажлівасці, і калі
такої можливості нема, то вернуться, коли переміни настануть. Бо відбудовувати країну нам спотребляться сили кожного з нас, сили, інтелект кожного білоруса. Ось гэта было от Миколая, да, белорусов. И он сказал, что, ну, апошнім часом там спробовали некие так званые дробные такие спецоперации проводить к шауту там, там то газеты, то книги не приносят. Зато это дало, скажем, мне часу, как нарешті там завершить, писать некалькі своих матеріалів. Вот в ближайші дні я надрукую ще один його матеріал, який я якраз сьогодні, акурат сьогодні отримала. До речі, у день, коли цей лист був відправлений, 8 снежня, було 25 год з моменту його першого арешту і першої голодовки. Дякую, сябри, за підтримку. Тримаємося. Всього доброго.